Добрый дзень усім добрым людзям. Вось тут працуем на еўрапейскай будоўлі, але што больш за ўсё мяне ўразіла, гэта не абсталяванне, а вось гэтая лесвіца, якой мы карыстаемся, каб пракладаць кабелі, латкі і ўсё іншае. Такіх я ніколі не бачыў, гэтыя лесвіцы. Па-першае, можна рэгуляваць высоту. Па-другое, тут ёсць колы. Па-трэцяе, адзін чалавек яе можа, яна такая не надта важкая, пераносіць. Потым вось гэтыя ножкі, якія можна рэгуляваць, каб яна не звалілася. Вось яны разыходзяцца, тут уціскаюцца і ставіцца упор з аднаго і з другога боку. Але больш за ўсё мне гэта падабалася нават не гэта. Глядзіце, якая працоўная пляцоўка. Як зайшоў, за табой захлопнуліся, і ты ўжо не завалішся. Ты тут цалкам стаіш агароджаны. Прычым вышыня тут пад метра 3 яна можа вось так падымаць вас. І дастаткова шырокая пляцоўка. Тут усё. Ну вот у гэтай вось няма, а ў той, калі паглядзець, яшчэ там ёсць і магчымасць пакласці рыштунак і нейкія там матэрыялы, каб працаваць. На гэтай будоўлі вельмі ропяць за бяспеку, таму дазваляюць карыстацца вось такімі толькі лесвіцамі. Гэта якасная лесвіца, і гэта лесвіца павінна праходзіць агляд на дазвол працы. Там я не ведаю, ну, дастаткова часта. Вось тут усё па-нямецку напісана, незразумела. Вось усе тут магчымыя які правильно карыстацца на розных мовах і з узорамі, ўсё тут ёсць. І вось як яна, яе памеры могуць быць. Бачыце, важыць 30 кілаграм. Ухапіў і папёр. Адчуваецца еўрапейская якасць. Такі алюміній добры. Усё зроблена як трэба. Калі вы спускаецесь у падполле, нейкі падвал, то абавязкова кожная лесвіца, драбіна павінна быць такімі пасамі сцягнутымі. За гэтым вельмі сочыць, і калі вы паставіце іншую лесвіцу, то праца пакуль для пабачэння. І вось прыклад, як агароджана. Адмысловыя спецыяльныя бар'еры такія. І вось наступная драбіна. І вось у яе тут вісіць усё, што трэба. Каб прыйшоў ПТБ спецыяліст і сказаў: добра, працуйце далей. І яны ёсць розных памераў, нават такія вось малыя.